У Брэсцкай вобласці да работы прыступілі абласная камісія па выбарах прэзідэнта, а таксама тэрытарыяльныя раённыя і гарадскія. Ініцыятыўныя групы, якіх цэнтр выбаркам зарэгістраваў 15, могуць прыступіць да збору подпісаў у падтрымку вылучэння сваіх кандыдатаў. Змен у выбарчым заканадаўстве краіны няма, але эпідэміялагічная сітуацыя ўносіць пэўныя карэктывы ва ўсе галіны грамадства, у тым ліку і ў кампанію па выбарах прэзідэнта краіны. Центральная комиссия установила, можно сказать, что члены инициативных групп должны придерживаться при сборе подписей рекомендаций Министерства здравоохранения. И прежде всего это касается ношения масок, перчаток, социального дистанцирования и так далее. То есть я думаю, что членам инициативных групп будет полезно ознакомиться с рекомендациями Минздрава на эту тему и учитывать их при проведении сбора подписей. Форма збора подпісаў у выглядзе хатняга наведвання выбаршчыкаў не адменена, але кожны чалавек вырашае сам, кантактаваць яму з прадстаўніком ініцыятыўнай групы ці не. Яшчэ адзін з найбольш папулярных варыянтаў збора подпісаў – правядзенне пікетаў. Раённыя і гарадскія выканаўчыя камітэты ўжо вызначылі пэўныя пляцоўкі, дзе правядзенне пікетаў немагчыма. Этих запретных мест, их совсем немного. И даже их количество, если смотреть в целом по области, так посмотрел, проанализировал, даже уменьшилось количество этих запрещенных мест. Например, в городе Бресте такое место, где нельзя собирать подписи, скажем, это площадь Ленина и мемориальный комплекс Брестская крепость-герой. Ну и определенное расстояние от зданий там, правоохранительных органов, воинских частей и так далее. Поэтому во всех остальных местах, в которых нет запрета, сбор подписей возможен и даже, можно сказать, желателен. Но, опять же, члены инициативных групп, конечно же, должны соблюдать рекомендации Минздрава. Нагадаем, что для далейшага ўдзелу ў выбарчай гонцы прэтэндэнтам у кандыдаты неабходна сабраць 100 000 пацверджаных подпісаў грамадзян. Завершыцца гэты этап 19 чэрвеня. Вылучэнне непасрэдна кандыдатаў пройдзе з 20 чэрвеня па 4 ліпеня. Рэгістрацыя ж павінна завершыцца 14 ліпеня, пасля чаго ўдзельнікі кампаніі змогуць прыступіць да перадвыбарчай агітацыі. Вераніка Якавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».